Life. Привітання, мої шановні глядачі. Привітання, мої шановні глядачі. Супер, гук мається, усе мається, ми на місці, стрим на місці. Ну що ж, вітаю вас на черговому стрімі по Star Wars Outlaws. Учора глядів відео зроблене Руді. Ганьба, хочу вам сказати. Няправда. Star Wars гэтая частина є надзвичайная. Ні халеру ёй кепскага нема. Я ўпэўнены, што шаноўны спадар Руді просто не гуляў яе і скарыстаўся несумленнымі, скажам так, рэвізіямі, рэв'юшкамі і гэтак далей, і таму выклаў такое ганебнае відэа наконт гэтай гульні. Яна проста звычайная экшн-РПГ. Ёсць хібы, вы бачылі на мінулым стрыме, што гэта прымусовыя, як выказаўся сам Руді, выказаўся наконт прымусовага стэлсу. Ён часам бывае, такім сабе, недарэчным насамрэч, не да месца. Але, пакажыце мне гульню такого кшталту, такого бюджэту, калі так можна казаць, так, графічнага ўзроўню і ўсяго іншага, якое б хоць трошачкі адпавядала бы такім самым параметрам якасці. Добра, я прапаную не затрымлівацца. Сёння мы будзем гуляць на расійскамоўным інтэрфейсе. Прабачце, беларускага інтэрфейсу няма. Як і украінскага, на жаль, пакуль што свет наш не гатовы прыняць ні беларусаў, ні украінцаў, таму мы проста працягваем. Калі што, субцітры будуць на расійскай мове, як разумееце, штосьці буду спрабаваць перакладаць адразу. Калі атрымаецца, але ў мяне атрымліваецца блага. Таму насалоджваемся простаю гульнёю. Праходзім, глядзім цікавую гісторыю, робім нейкія дзеянні і ўсё астатняе. Я, паўтаруся зноўку, маю вялікую павагу і пашану да гэтай серыі. Не толькі фільмаў, але і мультсерыялаў, і у тым ліку 420 метраў, добра. У тым ліку гульням. Не ва ўсіх гуляў, напрыклад, але тым не менш. Дзе наш? Ось он. Поехали. 420 метров. Чекайте. О, ВРВ уже тут. Як там роды Татуін? Яшчэ не там. Мы яшчэ на Татуіне не былі. Але тут он ёсць, так што будзе некаторыя місіі і на Татуіне таксама. $63 метры, добра. Як у цябе справы распавядзі? Бо ты апошні раз пісаў, што да халеры у цябе ўсяго. Ні на што не хапае цябе. Нешта скрасці трэба? На працы настаў час, калі сядзіш у офісе, а працы 0. Нарэшце. Нарэшце, мы гэтага часу вельмі доўга чакалі. Карацей, тут трэба толькі неяк улезці. На іонную, на другі. Вось яно што. Халера, ясна. Новы прадмет, добра. Нейкі трекер. Што яшчэ ёсць? Мне ўдалося правесці рэдэнташарыя, гэта лишь першае пераліў крэдытаў з іх. Далёка не па астатняе. Джаба хат. Карацей, мы рабуем хатаўскую хату. Гучыць нібы масляное масло. Усё? Нам трэба зноўку, не? Так, зараз куды? У рэстарацыю нейкую?
on, Nix. Поехали. Что? Ось за это было цікаво зараз. Давай, злазь уже. Спидер не могу перескочить. О, это кто? Ты кто такие? На пса не подобно ніяк. О, и ты тут. Ну давай. Dunga, hey, here's what I got. Some Глядзі, sort што of ёсць. tracking Нейкі transponder. транспондер. Bunch of credits, А too. яшчэ куча Keep 'em. кредитаў. Wasn't after those anyway. Я не просил тебя, застался So покинь now, сове. instead of their little cash, this transponder will lead 'em straight to me. Що ти кажеш? Ось Remind me гэта not to get on your bad side. упевненість уже у собі. Don't worry. I'm Не good to хвалюйся. those I can trust. Я не лаюся з тими, кого шаную. I'm gonna give you a tip. A tip? І чим же ти хочеш more money? поділитися? Грошми? No, something better. I Ні, got нечто some friends лепше. who could help you out. Корисне для тебе і Get твоїх you a собрав. better slicing kit. Rig that speeder of yours. You'll have to Oh. track him down yourself, but that should be enough to get you started. Головне питання, Thanks. давай I координати. mean, information is more valuable than credits, right? You know, you can keep those little revelations to yourself. Talk soon, kid. Побачимося, Кей. Конечно, побачимося. Куди ми дінемося? Що у нас тут є? I'm looking for someone who can rig my speeder. Trouble with the winds, huh? Is it that obvious? А чому Нік завсюди перескокує так? Novak is the best bike modder on this side of the Hydian, but she's not keen on strangers. That's okay. Neither am I. She hasn't been around lately. Maybe her friends in Kadua know where she is. Kadua. Каду. Yeah, that's, Just outside Mirogana. It's a wind fishing Повітряні рибаки, Right, каля wind мірагани. fishing, Ніщо собі. obviously. Що за повітряні рибаки? Okay, I'm ready for those injectors. Bring him to me and then we should be able to fly. Finally. All right, I'm on my way. Карацей, мы можем уже лететь з гэтай планеты, але мне падаецца лепей нешта зрабіць больш цікавае. Што ты хочаш тут, ну ты ко мне? Гэта хто? Механік? Трэба з ім пазнаёміцца. А ён што на тэрыторыі? Не, гэта дом з гэтым з сховішчам пайкаў. А гэта ўвогуле ўся тэрыторыя пайкаў. Цікава, цікава. Даволі, слухаць, вялікая гэтая колькасць. Яшчэ пайкі. Вялікая колькасць тэрыторыі, якая нам даступная. Тэрмінал Мірагана. Можна сюди перанесціся. Ён казаў, што недалёка ад Міраганы, так? Вось, нам сюды трэба неяк даехаць. Так, наперадзе ёсць пытальнічак 70 метров. Давайте поглядзім, што нам. Карацей. Гэта і ёсць ж наш карабель. Зорны. То бок, ці ён казаў, цягні сюды гэты модуль. 19. Пытальнік, які знаходзіцца на нашым караблі. Ось гэта навіна. Адвалі. Я не хачу адсюль ляцець пакуль што. Я хочу поглядеть. Да холера, бляха, что это такое?
Ты паглядзеў RDR2, які старшы? Старшып? А, о боже, гэта не адносіцца адзін да аднаго. Па-першае, RDR2 паглядзеў. Я расчараваны ў Артурцы. Гэта паскуда, якая не заслугоўвае на волю. І он павінен сядзець у турме за такія дзеянні і такую логіку, якая была прадэманстравана. А ну, пытальнік гэта яшчэ столькі страшва часу на пошукі. Так. Што вы? Не, ну ён сапраўды злачынца, ну, ці не так? Механік. Зоралётаў. Давай, што ў цябе? А ну соскоч. Давай. Я не магу з ім размаўляць. Вось дык навіна. Так, мы тут усё скончылі. Гэта што? Смяцяр. Прадае матэрыялы дзеля спідера. О. Давай. Палепшыць спідер заўсёды добра. Так а ты што лічыш наконт Артуркі? Няўжо, ну, персанаж, вось гэты пратаганіст, давай так называць, усё ж такі, ён варты таго, каб неяк падтрымліваць такія дзеянні. Ось. Канешне, давай сюды, паказвай усё, што маеш. Што гэта? Сіндиката... гэта прывод. Там мне нічога з гэтага не патрэбна. А што мы... Карацей. А, конечно. Вельмі патрэбна. Тыповы злачынца. Другі такі ж тыповы жыхар Франціру. Франціру гэта імя нейкае, так? Так. Паехалі адсюль. Недзе нам трэба вось сюды было, праўда? Казалі там механік маецца, які нам дапаможа з нашым спідерам. Сядай, малое, паляцелі. Як навучыцца на гэтым ездзіць яшчэ? Каб не ўтыкацца ва ўсё. Лес валуноў Ташара. Я чамусьці заўсёды бачу гэтыя Ташары і лашара узнікае ў галаве. Stolen Imperial property, huh? О, не кажы, дзяўчына. Карабель прыгожа паляцеў. Міраж на Ташара. Гэта больш падобна на нейкія такія афрыканскія краявіды зараз. Так, 200, 200, 100. О, мы уже на месцы. Huh. Wind fishing. That must be Kadua. Давай, злазь. Где наш механик? Угу. Тут меня чакаюць. Все зачинено, нікого нема. Что там такое рыкае? Гэта ты рыкаеш? Прикольно слухаць жывёлы тут. О, вось ты. Hey, this is Kadua, right? Гэта ж Кадуа, так? Магчыма, ты не мясцовая, што табе трэба тут? I'm looking for Silo Rovac. Село Ровак. You Empire? No, I heard Мне she can казалі, ён bring займаецца speeder. спідерамі. CeeLo left. We don't know where she is. Can't believe you О, still Села, protecting her гэта ж after what she дзяўчына ці did. што? Well, I'm not.
Яна живе на скалах. Got it. Надія Brought us Джонти. hope. Все? Добре. Майстерня недзе. Дзе майстерня? Паказвай давай. Дзе скала тут? Вось гэтая? Не, гэта тэрмінал. Так, надзеі нейкія там. Гэта... Стэп. Валуны, міраж. Мне сюды трэба такое адчуванне, вось на гэтую часціну, якая павінна называцца надзея. Ды яна, бачыце, тут. Так, а як паставіць? F. F. Давайте прокотимся. Time to go, Nix. Дзе мой спідер? А, вось. Не ведаю, як вам, а мне вельмі падабаюцца гэтыя гукі, якія былі зроблены яшчэ падчас здымання фільмаў. We found our stolen supplies at a pirate's camp. An assault team is on its way to recover Imperial property. Stolen Imperial property. Зноўку тое самае. How can I say no? Далёка яны тут, не? Та ёлы-палы з гэтым. О, гэта што так? Паглядзіце на гэта. Адзін зорны карабель акурат садзіцца на тое месца, дзе ўжо стаіць іншы. Клас. Ubisoft. О, тут недалёка. Нейкі пірацкі гэты. А вось і гэтая майстэрня села. А. Так, як прыбраць вось гэтую кропку? Дзіўна, але мы на месца прыехалі. Што? Гэта яшчэ забароненая нейкая зона? Давай, слазь. Пайшлі, там хіба што павін... Assault troops. I want a full sweep of the camp. Finish off any remaining pirates and find those stolen supplies. I bet they won't even notice if some of those supplies go missing. Так, тут што? Яны паляцяць гэты карабель ці не? Давай, злазь. Што ты? Так. Колькі іх тут, па-перше? 1, 2, пакуль што бачу. Там 3 хіба што будзе. Зоньце. А гэта афіцер, правда ці не? Я наколькі памятаю з фільмаў, гэта афіцер. А яму не перашкаджае, што ён ідзе па поясу в вадзе. Крабайся, адпачывай у вадзе. Яна зноўку яго так аградна паклала ў ваду. Боу, гатова. А можна мне такі карабель сабе ўзяць неяк? Keep moving, Nix. They're headed for us. Ух, музы схаваліся і адразу мяне згубілі, правда?
Ой, у мяне ж гэты іншы рэжым. They're not letting up. Што можа быць лепшае за калідор, правда, не? Вось і ўсё. Супакойся, дзеўчына, што ты? О, гэта трэба было падрываць, калі што. Крыёспіраль нейкая. Усё. Там есть что-нибудь солоденькое, не? Так, давайте сховище поглядим. Боже. Якая безглуздица. Нейкие амфоры. О. Что это бурчить тут? Не, все равно бурчить. Дай холера поим. Добре. Усё ці не? Яшчэ не, хіба што. Штосьці я тут пропусціў. Нібы такое адчуванне, ведаеце? Што гэта за дым? Просто дым. Так, тут уже нічога не будзе, так? Показвай, так, все. Трэба ты павяртацца. І шукаць, я так разумею, недзе наверсе там будзе гэты механік, які дапаможа мне са спідерам. Просто братская могила. Чекайте, могила похования, братское похование. Ці я штосьці ўсё ж таки пропусціў. Добра, хіба што нічога не пропусціў, можна ісці назад. Так, адзінае, як апынуцца наверсе. Let's give those little feet a rest. Где? Воу, ты что? Супокойся, конь. Ты же не живы, как такое робить. We got ourselves a nice little haul, huh, Nix? Ці ось тут. А, ось, треба було вийти, і воно туди пойде в залік. Будем ведаць, як кажуть. Так. Неяк треба наверх заїхати. Питань ніяк. Що за дим? Що за дим? Ніхто там ругається, лається уже. Треба поглядеть, розібратися. Ти куди? Ти куди? Все, так. О! Ви хто такі? Conchi-Gigi. Їх тут два? Два. Давайте, може, порозмовляти можна, ні? Akudo. А як, мой Зах, а ти мене не бачиш?
А цікава, а чаму гэта яны напалі на мяне? Ну, я ж просто прыйшоў паразмаўляць. Што не так? Крэдытаў трошку, ну і што? Зноўку звяртаю вашу увагу. Экшон пачаўся і музыка пачалася добра, правда, не? Нейкае кольцо, кантэйнеры. Усё. Карацей, гэта тупа кропка з нейкім лутам. Ні больш, ні менш. Усё? Ну, хіба што ўсё. Так, недзе тут я пакідаў свой спідер-трак. Ой, на мапе 50 метраў, кажа. Карацей, не варта звяртаць увагі на гэтыя кропкі. Можна проста ехаць сабе далей. Пячора. А вось мне туды трэба туды, дзе дым ідзе. Hang on tight. Давайте спачатку наверх, потым пячору чэкнем, калі ў нас застанецца яшчэ цікавостка да гэтага. Эй, дзеўчына, Санко ці неяк, так цябе завуць? А, вось яна сидіць. Прывітанне. Are you Silo? I need to kick up the power on my Silo. speeder. I don't work with off-worlders anymore, Чаму гэта? but you look like you're out of options. Не ад добрага Got a жыцця name? ты да мяне прыйшла. Як цябе клічуць? Right, sorry. Ківас. It's Kay. Kay Vess. I can help you, Kay. Я But if дапамогу you want a табе. real kick, I'll need a Калі ты part. хочаш An магутнасць, atmospheric accelerator. The дабудзь imps мне... have one А, in і their не window паспеў register. прачытаць нават. I mean, why don't I just steal it for you then? Oh, yeah? Then take these. They'll power down the turbine, and that's your way in. О, як хутка они дамовілися паміж Sounds сабою. good. Ось I'll гэтае take баб'ё. care of it and meet you back here. I'll Супер. send the coordinates. А мне падабаецца. Менш размоў, больш справы. Так, куды нам трэба? О, 1,2 кіламетра адсюль. А гэта азначае што? Гэта азначае тое, што мы можам праверыць гэтую пячору спачатку, якая ўнізе там засталася, а потым паедзем у гэты лес валуноў. О, а гэта што? Блокпост ці што? Так, пячора у нас тут. Давай. Давай паглядзім, што тут. Уключай ліхтар. Ну, павінна ж тут нешта быць, правда, не? Подсветка на сценах чырвоная. Мы ў Галандыі? Іншае выйсце проста. Ну, слухайце, ну такую мясціну зрабіць і нічога нема тут? Ды як так, людзі, вы здурнелі? Ubisoft. Нейкія рэшткі пакінулі, было б... О, піў. Чуеце? Гэтае піў, мне здаўна знаёма. Это что, наверсе? О, холера ясная. А тут ніяк не прайсці зараз. Ну, карацей. Лепей перамясціцца адразу. Так, Надзея Джонты тут не трэба, вось сюды. Да спідеру. Ехаць на задачу у такім выпадку. На жаль, слухайце, такая пячора выдатная была, нічога там няма. А што з камерою? О, дзякуй Богу. Поехали.
Ось ти мені своїм коментарем отвернув увагу. Що за перестрілка? Звичайна перестрілка, тут на кожному шляху, на кожному степі таке. Менш коментарі треба читати. Давай. Іха, полетели. І вона летіла зараз, як Артурка на коні, так. Ну, гэта механіка, я так разумею, нейкія лібы, якія выкарыстоўваюцца дзеля гэтых механікаў. Халера, куды гэта нас цягне? Што за мясціны там былі такія? О, вот оно что. Hey, Silo, Мы how уже do I use приехали. those, Mag disruptors. Just secure them to the circuit panel near the turbine. Каля турбіни. Сюди? Guess I probably could have figured that out. Кірдик. They're low capacity, so the charge might not last. All right. Let's go, Nix. Якое брудне повітря тут. Каб викликати спідер. А, сюди можна було і на спідери прилетіти. Ось воно що. Just faster way. Давай, давай, садись. Those charges didn't really last. Past the turbine, but now my accent's blocked. Shouldn't be a problem for you, though. I mean, you are really good at this. No, yeah, I am. You just think there'd be an easier way to get an atmospheric accelerator. Actually, I only made the one. It's in the converter room at the top of the harvester. The Empire stole it? I gave it to them in exchange for some off-world parts. О, дівчина просто Мара. Divert the winds and cut off our farmers. Обміняла свої гэты good news інструменти, а is- зараз ми... О, що? Гэта ветер такі моцны? Okay, where was I? Well, the good news is they won't have it for much longer. Так, як гэта ўсё? Gotta use a few more of those mag disruptors. А ти здольний? А, ось воно, що там є вентиляція. Ой, дякую, Нікс, ти супер, просто. Nice job, Nix. А давай-ка гэтую, ну, надо ж неяк активувати, не? І не стрелять. Что ты стоишь, уперлась в эту дверь? Давай, зроби что-нибудь. І нічого. У чим подвох? Наверх не вийти, тут нічого нема. Ні справа, ні зліва. Нікс, допоможи розібратися, що за холера? Нічого? Вогулі нічого нема. Не иди наверх, 58 метров. А что наверх? В сенсі? Як? Ну, двері я бачу, і що далі? Що, сюди треба йти? Я не упав... Блять. Ой, люди добрые. Павутинне. Куди гэта мы вийшли? Ага, усё узгадаў. Усё зразумеў, трэба чакаць, пакуль яны выключацца, і потым бегчы, так? Уключыліся.
Бежим. Изи-пизи. Так, тут что? А тут постоянно несе, так? Постоянно несе, і треба ніяк, я так розумію, долетіти аж на туди. Правда, ні? Тут можна... Ага, ні, не холера. Тут треба буде чаплятися ніяк. А, усьо, треба отсюда буде скочить. Ні, отсюда не скочить. Отсюль не скочить. Чекай, чекай, тоді нешта треба виключити. Так. Гэта я ўсё... О, я зразумеў, вось яно што. Угу. Так, вы, конечно, прабачце, прашу ваша літасць, але мне трэба адысці на хвіліну. Прабачце, вярнуўся. І я бачу, што яна нічым не забаўляе вас, просто стаіць на месцы. Хаця калісьці, я памятаю, былі гульні, вельмі шмат гульня, нават на 8 бітках. Калі вось просто персонаж, ты пакідаеш джойстик ці геймпад, то персонаж рабіў нешта незвычайнае. А часам вельмі шмат рэчаў рабіў незвычайных. Так,
Дык а што ж рабіць у такім выпадку? Неяк. Я разумею, што трэба нізам, потым туды-сюды, вось сюды і выходзіш. Як зупыніць вось гэтыя рэчы, каб яны перасталі круціцца? Нам трэба знайсці гэтую магчымасць. Праўда, не? Так. Вось, мне вось гэта не падабаецца. А нічога, не працуе. Не хоча. Нікс, а ты нешта можаш зрабіць тут? А у Нікса нема цэляў тут? Халера ясная, ну. Так, здагадайся, што мелася на ўвазе, як кажуць. Давай на С. Так, паглядзім. Там нічога. А, вось, там жоўтая бачу. Але я не даскочу. Угу. Не, выходзіць тут дзяўчына. Все ж таки трэба неяк уздзейнічаць вось з гэтым жоўтым, потым перакідвацца на вентылятар гэты. Пытанне. Вось там. Маглі б хоць неяк ужо адзначыць. Я падумаў, што гэта першы ліхтар. Стаіць нейкі там. Гэта не ліхтар, гэта сілкаванне было. Ну, карацей, ўсё ж такі гэтая гульня не ў сэнсе таго, што яна слабая, але некаторыя рэчы, яны проста пазнаюцца. Вось пакуль ты ідзеш, яны так адразу... О, так, куды гэта мяне вядзе? Туды? Ага. Уніз там будзе, зразумела. Так, пашлі. Сюды. Зараз яно згасне, і нам сюды. Давай, соскоч. О, труба. Там нічога нема? Я спадзяюся, нічога не прапушчу. Нічога. Полезли. Зноўку ўніз. Дзяўчына, адкуль у цябе такая упэўненасць, што ты ідзеш правільную дарогу? Атмасферны паскаральнік. Знайсці атмасферны паскаральнік. Гэта тыпу рухавік майго спідара, так называецца. Why do I get the feeling you didn't really need this thing to boost my bike? Well, I could have used something off the shelf. І... О, полетела. Зразумеў. Нам трэба вось туды неяк прабрацца. Ну, хопіць можа ўжо, не? Падымаемся. Я ж спадзяюся, гэтыя не працуюць, не ўключаюцца. Ось яно што. Так, тут у нас нешта ёсць, так, сюды. Лут гэта добра. Атрымалася. Так, вось нам гэты адзін ёсць, другі ёсць. Так, трэба перайсці ў першы рэжым. О.
Сталь нейкая празрыстая. Так, далей, чакайце, куды далей? Наверх. Тут у бок. І спрыгаем. Ага, зноўку гэтае гаўно. Ну давай уже. Дзяўчына наша, слухайце, асасін бы пазайздросціў троху з такіх магчымасцях, як у яе. Гэта ліхтар ці не? Хто мне распавядзе? Так, нам куды? Вышэй нам не трэба. Ось яно што, нам трэба па гэтых скакаць. I guess we're doing this. Так. І вось яны разам. Можа, добра. Зараз гэтыя, якія ніжэй яны выскачаць. І мы паскочым па іх. Вось так, готово. Давай. Пачакаем лепей, не? Лепей пачакаем. І потым там наверх. Давай, родненькая. 1, 2, 3. Ось сюди. І знову гуляємо пацука. Давай. Ой, як довго гэта ўсё, слухайце. За одною деталью для... Нам униз. Просто падать. Давай. That must be it. Як тяжко. Чу, все зламалося. Наробила I справу. have your accelerator. It looks like this place can't run without it. I told you it has some serious kick. And hey, with the winds back to their natural course, you'll have a way out. А ось туди не треба, ні? А куди мені треба? Слухайте, люди. Так, дівчина, спокойся. Ой. Довго летіла. Ой, галера ясна. Ну що? Я не туди скакав, коли що. Ось адкуль я мог ведаць, што тут платформа, калі стаялі гэтыя херборы. Так, давай, наступная. Побегли, кажу. О, мы тут былі, памятаеце? Може, спідер, ні? Let's get out of here. Так. Нам сюди. Дівчина, злазь. Злазь, кажу. Что это такое? Это ничего. Это просто железная брама. Ничего больше. Так. Злева ничего. Справа так само ничего. Дика у сенсі. А як отсюда вийти?
Мы ж оттуль пришли, правда? Я ж пам'ятаю, що ми оттуль на спідери падали. Ось так. Ось так. Ну, подымайся, Что это такое? Дык, угу. И что далее? Ой, куди это я зайшов-то? Гэта белая скала, за її можна зачепитися ці ні? Ну, чувание такое, что не. Так, давай шукать вийсті. Давай шукать вийсті. Ці тут дірка ніяка може бути в этой трубе. Hold tight. Что за холера? Так, тут нам не було магчимості, до речі, йти. Так. Сюда нельзя на спидеры. Ну тогда бежим просто. Цок. Нікс побач біжить, так цок. А цікаво, ось у геймдизайнера, у левел-дизайнера, коли ось ён робив ось гэты кавалак. У його нешта там было в голове такое. Ці гэта ён тупо прикольнувся. О, яшчэ некая пячора, мы вийшли сюди. А мне не подобається, куди ми вийшли. Цікаво, конечно. Такі лабіринт створили з гэтых. А, мы сюда выходили. Все, вот гэта. Памятать сказал, что брудное поветра. Это ж тут было. Уже ночь. Так, вертаемся до нашей новой сяброўкі, якая Tired of walking, Nix? якая вельмі хутенька. Блять. Та наші нові сяброўкі хутка нам стали добре знайомі, як кажуть. Ух. Ми на території імперії вже, видите. Ага, ось вона скала. Зрозумів, нам треба у лівий бок. Там зліва підйом був.
Злева ж був підйом, правда? А ось і ми. Ти там на місці сиді? Наша сявровка зникла кудись. Тьфу ти, господи, стоїть же ж. What did I tell you, CeeLo? Easy. I Ізі-пізі. never should have made this. At least now, it'll be used for something good. Гэта факт. Good is a bit of a stretch. Well, I like you a lot more than I like the Empire. Where's your speeder? Що, Just гэта juice був the намек repulsor нейкий? here, and you're all set. І все Then strong готово. enough to ride double now. Зараз його вистачить аж на Really? двох їздаків. I meant your little pet there. Yeah, me too. That's what I meant. Thanks. I should go. See you around, Kay. Побачимося, Кейп. Ну, такі, ведаєте. Now, this is more like it. Компрессор дымовой бомбы. Ой, нечто я, нечто. Виконана задача механик. Что далей? Ready next? Ткань с дюроволокна. Что за тканина? Прокачка. Уи, подлететь добре можна. На що треба натиснути? Скок. На 60 метрів треба скокнути. Хутенько зробимо. А это хто? Узломщиця? Умакала лучший узломщик Наташара. Короче, наступне. Зараз ми скокнемо на 60 метрів. Так, як робити скок, по-перше, на яку клавішу тиснути? Так, давайте, по-перше, знойдем нашу наступную задачу. Поедем туда. Это что? Надея Джонти. Поселение. Так, дзённик. Кіра знайшла палівні інжектори і повинна вернуться до Васі у Надії Джонти, каб завершить ремонт кораблю. Угу. Угу. Так. Гэта што? Гэта халерная колькасць. Збочных задачаў. Гэта ўзломшчыца. Так. Гэта вось мы... Я б хацеў зрабіць. Ткань, кампрэсар, гэтак далей. Вось. Адсочваем гэтую задачу. 1,9 километра. Разогнаться W. А что ж тут забороненного может быть такого? Куда мы? Дымочки, дымочки, дымочки. Яшчэ испытальнички некоторые. А тут не было трамплина в неделю.
Ладно. У інший час зробимо. Мы уже приехали до города. Так, это что, пробел у нас по скореннице, что? Побегли. Нам треба, по-перше, у кабак. Так, наколькі я пам'ятаю, там, де познайомилися з гэтым. Данка. Літаральна іншапланетная гэтая дзяўчына. А зараз зробім узломшчыцу. Гэта новыя нейкія задачы. 12, 10, 6, 5, 1. Хтосьці тут. Хто там муркоче. Кого мы увогуле шукаем, а? Хто падкаже? Я б хацеў, ведаецца, што я наколькі памятаю, я глядзеў на адным з відэа, што вось гэтая моя у Нікса ёсць дадатковыя скілы. Я попросил взять за Лебрен. И что там мне не потребно. Агенты Эйлы казали, что она занятая. Придется поразмовлять с этим агентом. Самой удачи. И он не поспеваю. I bet Isla Bren knows where to get some good slicing gear. Цікаво. Мы что тут уши свои развешиваем? Чакай. А можна неяк, вось мы гэтым не будзем займацца. Мы будзем займацца вось... Маневр, дзе? Во. Вось яно што. Вось гэта мне акурат такі трэба было і паслухаць. Ну, ў такім выпадку пабеглі. Тут больш мне не трэба нічога рабіць. Я б хацеў накарміць Нікса. Я памятаю, што ў яго ёсць здольнасці некаторыя, якія дапамагаюць мне праходзіць. Ёсць што паесці, не? Нема. Пабеглі адсюль у такім выпадку. Куды вы сюды? Так, 209 метров. Трэба паглядзець на мапу, можа тут нейкая рэстарацыя маецца яшчэ. Это што у нас? Офіцер непатрэбны, Берег Кіхро. 4 просьбы маюцца ў іх. Гэта рынок, зразумела. Гэта зброя. Карацей, пакуль нават і няма рэстарацыі, дзе можна пакарміць Нікса. Пабеглі. Listen to yourself. You're stuck in the past, just like father. Seriously? We both know. Так, куда мы пришли? Мы тут не были ніколи. А что это такое? О, нас сюда просто запускают. Супер. Здрасте. А что, я купить не могу? Ага, цікаво. Все, що тут лежить, все треба тільки красти. Ніяк інакше. 25 метров. Что ты нечто можешь мне... Ага, вырубить его можно. Не, мне не треба его вырубать. Давай.
Чому? You, out! У сенсі. А ти порозмовляєш за мною чи ні? Давай. Hey there. Руин нам. Что тебе можно купить? А ничего. Жилет вора. Ноговицы. Стрелка. Я не подобный на ноговицы этих имперцев. Do what you will. No skin off my chows. Дека... So easy. Really? Do you mind? Ну. Get out of here. Что вы меня шпыняете усе? Hey, А як мне пройти до того, кому мне треба ось розповісти? Come on, Nix. Like a whisper. Ти жартуєш? Ти принесла інформацію ніяку, і тобі треба ховатися? Ось гэтаму, я так розумію, мені потрібно. Hey, so, do you Oh. know a slicer named Isla Bren? She's not looking for more work. Oh, I don't want to hire her. I'm a slicer too. I just want to talk. Я прийшла познайомитися, я тільки хотіла порозмовляти. Suit yourself. Isla, I got some amateur here asking for you. Is this a joke? I'm on a job. What do you want? Oh, my name's Kay Vess. I'm looking for some new slicing tech, and I heard you're the best around here. Vess, you don't say. Bring me an Imperial code sequencer. Then we'll talk. Знову Look at треба that. нечто скрасти. She actually sent coordinates. Lucky you. Уся, побігли. Ми ще у забороненій зоні. Ой, боже мой, что это такое? Дякую Богу, тут яшчэ было неяк лёгка прайсці паўз гэтых. Усё, пайшлі. А можа ёсць нейкі хуткі пераход. О! Тут маецца скарб. Не. Лепей палепшыць нашы адносіны, каб яны да мяне не чапляліся, і потым ужо гэты скарб, я так разумею, пасля гэтай задачы будзе такая магчымасць, так? Валіць Нублюс, механік, зоралёту. Так. І хуткага перамяшчэння не маці, што гэта? Вось тут. О, вось так можна зрабіць. Так, зноўку нейкія траблы у нас з камеры, чамусьці на зверху. Все, поляцелі. Колькі там, 700 метраў, не бачу. Кілометр. Дык а на якую... А, на shift. На shift гэта будзе хуткасць павелічаная. О, бачу рампу. Не бачу перашкодаў. Ну што, ёсць 60 метраў, не? Ёсць 57. Так, нешта побольш трэба. Code sequencer. Probably carried by a technician. Так, трэба хавацца зноўку, каб усё прагледзець. Лепей усіх вырубаць. Ну, як на мой густ. О, потым можна скокнуць з гэтай вялікай рампы. Ну, жывёлы тут, прыемна на іх глядзець. Скрасці.
Каб табе жыць у шчасці, трэба красці, красці, красці. Вось аб гэтым гульня. Stay quiet, Nix. Дзеўчына, маўчала б ты лепш. Нікс увогуле ведзе сябе ідэальна. Гэта ты тут займаешся. Ага, афіцеры, адзін, другі, трэці. Ну, трэці не афіцер, гэта так. Так. Зразумела. Унізе адзін, ну. А што ты? Сюды хадзі. А, там на даху сядзеў яшчэ адзін. Бежим отсюда. Бежим, бежим, бежим. Сраку прострелили уже. Минус офицер. А ты где? Эй! Завалили. Так, цікаво, цікаво. А я готов форпост зараз зчищать. Угу. Code sequencer. Probably carried by a technician. Stay low, Nix. Так, так, так. Куди ж ідеш і як? Ти чого тут їздиш? Скрасті, каже, скрасті, тут повсюль люди. Меня нема тут. Ну их тут до холеры, слухайте. Без бойкі ніяк. Бачу, офіцер гэты сходзіць па крузе. Гэта наверсе сядзіць, яго ніяк не збіць. Трэба неяк прымаць бой, але як? Пытанне. Там двое наверсе. Гэта. Вось каб была ў мяне снайперская стрельба. Гэтыя глядзяць уперад. Бачце? Гэтыя глядзяць уперад. Гэты хлопча мяне заўважыў. Пытанне толькі куды ён падыдзе. А, ён там звонку падыходзіць. Так, як жа падкрасціся вось да гэтага белага, я так разумею, неяк. Трэба іх адвярнуць увагу, забіць гэтага, скрасці. А яна ў цэнтры будзе. Я ўпэўнены на 100%. Амаль што на 100%. Што не будзе ў цэнтры, там, дзе вось гэтая чырвоная халера, як і сілавое поле гэтае. Ага.
тут дим. There's nothing in my sector. Those new turrets at the base are more trouble than they're worth. Had to bring in a code sequencer to update the entire security system. Як треба їх. Are you even listening? І вони там глядять вверх, правда ж, ні? I always get a free drink whenever I meet McCall's. Ну, тут цікаво, конечно, цікаво. Copy that. It's Hey, showtime, you're buddy. trespassing! Don't let it get away. No one escapes. They won't quit! I'm getting backup. Давай, худшая дівчина. Move with caution. Apprehend the suspect. Так. Хто? Стрілюємося. До речі, тут невигодна позиція. Continue searching. Ти чого сюди лез? Дурень. Lost them. Давай, худший вниз. Ті, хто ще є живий. Хіба що все? Are you kidding? А ось там жовтенька з'явилася. Let's go next. Isla, I have your code sequencer. Where do I bring it? Best, good timing. I'll send you my location. Come as soon as you can. Let's move, Nick. Hey! I require further assistance. Все, давай, дёр. Ой, Might get rough, Nick. так, чекай, а що, ніяка рампа нема? Опс, не туди. Не туди. Я не у той бок їхав. Холера, а что это такое? Там бахлицтик, який месяц великий на небосхиле. Ну что, мы одорвались, не? Хіба що одорвались, і ми знову на території імперії. Not again. І не кажи, слухай. Нам сюди треба. Hey, you didn't say you were working an Imperial compound. Now you know. I'm cornered in the northwest garage. I Idiot guess you're gonna want sraku. me to find a way in? Just stay alive. I really need that sequencer. I'll try. Так. Seriously? All units, threat has escalated. Fugitive is highly dangerous. Maintain engagement and await reinforcements. Нормально. Ми на місці. Continue the search. She's too dangerous. Так.
Трошки пригинаемся и идем потроху. Ай. Потребуется набор узломщика. А у нас что, шпилька гэта у голове? И она не падыходзіць дзеля гэтага? Ну, не, я так не гуляю. Так. Як да іх падняцца? Спидер докладно не потребуется. О, можно и так. Было ускораскаться. Холера, бляха. Мы скрали у імперців. Нас об'явили у вишук. І зараз нам треба йти на нейку велику базу імперців, каб отдать то, что мы скрали, блядь. Нечто невероятное. Треба неяк дойти до гэтай Эйлы. Вось так мы подивимся, не? Не дає. І тут не дає. Так, давай. Мы уже около базы, его повсюль пройшли. Что это такое червоное слева? Куда вы денетесь? Яшчэ як забудете про меня? Для дрэва гэта не пройсці. Угу. Знайшлі нарэшце. Кто? Кто, дзе? Хто тут мяне заўважыў недзе? Мне что, трэба за... Його кулемет був, типу, да? А можна мне такі? Так. Гранатами кидаются, не хочу. Девчонка, бежи. Так. Угу. А може... Ти погляди, який он трапний. Мне нема больше хилок. А можна ніякі хілки? Ви бачили? Ви бачили, як вона склалася? Просто пополам. Хравись готова. Так.
Мне не падабаецца гэта тым, што трэба зачышчаць увогуле цэлую базу імперцаў. Вау. Дзеўчына, ты на што падпісалася? Ага, пакуль размова не скончылася, я не магла зачапіцца. Ubisoft, я спадзяюся, гэта... Ну неяк жа ж можна там прайсці было, не? Я бачу дзірку нейкую з правага боку. Так. Просто ў лоб праз галоўную браму лезці. Ну такое сабе насамрэч. О, залезлі, добра. Тут ніяк. Where is that garage? Ні на якую ешку тут нельга націснуць. Халера, ну сапраўда, мне толькі праз галоўны ўваход трэба гэта рабіць. Да. А что там такое? Гэта типу сюда можна было так само залезть? Ну давай, ну что ты? А вось тут не. На ешку, наприклад, нейку ось тут за антенну гэта зачепіцца. Так. Так, што застаецца? Застаецца толькі вось гэтай пачварай. Кіравацца, потым сюды, а адсюль выйсці і... Давай. Пытальнік ёсць там нейкі? Ідзеш? Ідзеш. Нікс, давай. Мне трэба, каб ты тут быў. Нікс. Time to distract them, Nix. Ён уже не звяртае ўвагі. Ой, Нікс, супакойся. Ён, напэўна, заўважыць мяне, калі вось гэта будзе тут. Distract him, Nix. Давайте паспрабуем зноўку. Давай, падыходзь. Ну чаму ён ляжыць? Давай. Ну Нікс, блядь. Nix, put on a show. Ты халера, гэта не працуе. Чаму не ляжыць? У мінулыя разы я мог двойчы так зрабіць, каб ён просто прайшоў. Ай, карацей. Давайте спрабаваць іншым чынам. Ляжы, давай. Дзе ён? О.
Аж на оттуль атакують. А як пройти тут? А ніяк. Ось вам і отказ. Уже? Сюди не залезти ніяк. А сюди? Та як у вас гэта атрымліваецца, ну... Give up yet. Clear the area. Roger that. Stop. Target in sight. The fugitive is armed and is now your highest priority. Stay engaged and wait for backup. I'm attracting a lot of heat. I have the shot. Ти погляди на їх, а? А ну, виходь. Come on. Усё. Хілок больш нема. Continue to search until further orders are issued. Suspect is down. Не, ну гэта дэбілізм. Калі з табе патрабуюць, каб ты ішоў на галоўную браму. Ну гэта проста краш нейкі. Hey, you didn't say you were working an Imperial compound. Well, now you know. I'm cornered in the northwest garage. I guess you're gonna want me to find a way in? Just stay alive. I really need that sequencer. I'll try. Давай, паузи. Холера ясная, вы поглядите только, что тут маецца. Тут пячора. Ой, бля. Now, where is that garage? All mechanics, report to the speeder bay immediately. The intruder has locked us out. Get those doors open now. Так, где мы? Так, нам наверх треба ці куди нам треба йти? Отпочни. Отпочни, покуль. Нам куди треба? 20-70 метрів. Нам укоротив той блок треба. Ну, я тут пройду чи ні? Ні, давайте по версії ми пройдемо туди, ближе до того блоку. I've fought on a dozen different planets. Haven't lost yet. Так, камеру. Так, давай, отворачивай. Отворачивайся.
Нічого нема. Так, ён тут адзін ці не? А ён не адзін. Go put on a show next. Come on, just shoot it. Leave, you little creep. Падыходзь да яго, падыходзь. Can't stand them. Come on, let's go. Оу, щит. Ён ідзе сюди. I'm keeping watch. Алера, яганы гэта робяць. Па коду гэта выглядае Copy that. бездакорна, але на практыке выглядае ну проста, бляха. Гумарысты. Так, гэтых двоіх паклалі, добра. Там афіцера бачу, а нам нужно вось у гэты блок. Нам патрэбна сюды. Давайте пакладзем яшчэ афіцера на ўсялякі выпадак. Тым больш, што ён у сцену глядзець, а не на нас. Нічога няма цікавага ў цябе. Ну і хер з табою. Так, зараз трэба нам прайсці праз вентыляцыю, не? Так, гэта я абодва ў сцену глядзяць. Ну добра, няхай глядзяць, я не супраць. That must be the garage. Угу. Фактычна так і ёсць. І што, толькі простой бок, дзе гэтыя двое стаяць? А не. А мяне не пушчаюць сюды. Давай, драбіна. О, добра, мы на даху. Так, а зараз як? Ну вось і як гэта рабіць? А гэта што? Ты нічога не бачыў? Дзе адсюль? Ту-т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 у. А нічога, я з гэтым не магу нічога рабіць. О, глядзіце, хто там унізе. Гэтае нешта робяць тут таксама. Так. Ну, не ведаю, як тут лепш. Гэта на мяне глядзіць. О, ён заўважыў афіцера. Так. Ён стаміўся. Ой, крацей. Трэба неяк задзейнічаць Нікса, мне падаецца. Давай, сыходзь адсюль ужо. Ты мяне трохі бянтэжыш. Тут увайсці нельга. Там гэты ход праз вентыляцыю таксама немагчыма. Ён што, зараз будзе тут ашывацца, ці што гэта? Халера, ясная бляха. Зараз ён будзе перашкаджаць нам ва ўсім. Так.
Ну, у меня отчувание такое, что не обыдется тут без доброго такого. Бойки. Давай, давай, давай. Калі б тут быў адзін чалавек, пытанняў няма. Я б зверху проста яго збіў. І што тут, дзверы адчыніцца? Што патрэбна, не разумею. Куды ж гэты пайшоў? Ён што, да нас падымацца будзе? У сэнсе? Так, ён сюды падымаецца. Нікс. Nix, need a distraction. Nothing. Don't let it get away. I saved the commander's life once. He won't admit it. Адпачываем, адпачываем, хлопцы. Так. Як быць з гэтымі? It's good to be feared. Можа вось так? Showtime, Nix. А вось гэтага мы аглушым, пакуль ён будзе адвернуты. Catch that thing! Давай, давай, спускайся вниз. Go! Get! Disgusting. Ты упэўнены, што гэта так ужо агідна? Posting. Так, добра. Мы звольнілі сабе ўваход. Here goes. Okay, I'm in. Good. I sealed the doors. Meet me in the back room. Што? Кабета, ты дзе? Тут стаіць таксама вартаўнік. Тут 3 вартаўнікі. Checkpoint's clear. This is unbelievable. How did she even get into our systems? No one should be able to lock us out like this. Што трэба ўзяць? Яшчэ? Так, сюды. Of course they changed their protocols on my Гэта last калі job. што ўваход быў звонку, памятаеце? The voice is real. Good. Now I might actually make it out старая. of here. Just need you to hitch that to the antenna on the roof. Is this gonna work? Maybe. It's Plan C. We're already at Plan C? Hey, I'm having an off day. Oh, and while you're at it, keep that ship out there in one piece. I am done with this place. Ну, такі сабе дыялог у гэтай справе. І што? Нам трэба выйсці на крышу, на дах. Так, я так разумею, зараз магчыма адсюль выйсці. Добра. Сюды ідзем. Паднімаемся на дах. Ой, зараз гэта павінна інтэрактыўнасць, ага, мець. Так і ёсць. The sequencer's up. Now what? Now I activate the turrets. О, да ты што? Whoa! Not bad! They won't Упс. target you, so you'll have a clear path to the control tower. From there, shut down the anti-air defenses. В сэнсе, а мяне ўсё роўна бачаць. How'd you do that? A lot of experience. And the right kit. Добра, з гэтым максімум. Loud and clear, TK-2519. Use all necessary force to eliminate the target. Let's make some noise. They're not letting up. Холера, бляха.
Тут яшчэ нехта быў. Усё, я магу ісці сюды, не? Так, куды мне трэба? Are you joking? Хто гэта зрабіў? Недзе снайпер захаваўся. Так. Вось гэтыя скрыпты, калі супраціўнік проста ведае, дзе я. Ну, не вельмі прыемна. Ну што ж зробіш? Давай, хутчэй, дзяўчына, нешта ты зусім марудзіш. Давай. І... Хоп. The sequencer's up. Now what? Now I activate the turrets. Так, мне падаецца, ведаеце, дзе снайпер быў? Вось тут. Вось гэты хлопец, які... You'll have a clear path to the control tower. From there, we'll shut down the anti-air defenses. But wait, how'd you do that? A lot of experience. Так, у яго была снайперская стрельба. Так, тут было двое. Воу, гэта што такое? Чакай, дзяўчына, тут трэба спусціцца ўніз. How many of them are there? I'm at the tower. And I'm headed to the shuttle. I'll lift up as soon as you get those defenses offline. Oh, come on! All units, threat escalated. The fugitive is now your highest priority. Maintain contact and await reinforcements. Так, давайте усё ламаць. Давай. We lost him. Каго? Ну вось як гэта? Боже. We're going loud. Сапраўды? Што гэта было такое маленечкае? Так, яшчэ адзін камп'ютар. Зараз трэба будзе паламаць яго. Так. Are you joking? Не дуры галавы, калі ласачка. Так, давай возьмем на першую пазіцыю гэты і вось так. Згадалі. То бок гэты трэці павінен быць і вось так. Не. Вось гэты трэці. Апошні быў трэцім, добра. Defenses are down. And I am off this moon. Call me when you're out of there, Vess. Ой, тётка. Яна просто адсюль зваліла, а мы тут засталіся. Супер. Паплечнік бо. Гэты паплечнік году. Нікс, хутчэй. Паехалі ў долу. More? Давай, вырубай. We have reports of a dangerous criminal near your location. When you find her, blast her. We А have тут lost что? sight of the target. Abort the search. Тут только можна упасці. А тут так само. Ну, карацей. Наша задача выйсці адсюль. Бяспечна. Так што пайшлі адсюль. Опс. Let's check that. Hey, what are you doing here? Need a distraction, Nix.
Odpoczywaj, chłopcze. We should investigate. Jeszcze ja nie rozumiem, dzieje nam się. They're coming for us! Getting reinforcements! Target They won't quit! Over here! No one Watch out! Hey! Command, do you copy? Готовы. Усё з гэтым, не? А гэта такі стаіць там? Боже, на скрипты цудоўныя. Так, гэта што такое? What was that? Ён адзін тут, не? Я не адзін. А да тыя глядзяць у той бок, а гэта ў гэты бок. Так, як падняцца мне адсюль? А, вось падняцца. Вось тут можна. Вышук. Acknowledge TK5621. Neutralize the target immediately. Target's in sight! Come on! Neutralize the threat! Let's get him now. Турелі ж на маім баку, правда? Турелі ж павінна быць на маім баку. Так. Адсюль скочыць ці варта, ці не? Хіба што не. Хаця, халера іх ведае. Хто гэта робіць? Attention! Attention! The threat has Так. escalated. The fugitive is extremely dangerous. Keep her in range and О, await вось тут можна спусціцца. This is a lot of heat. Пабеглі адсюль. Няхай яны там самі з сабою ваююць. These guys don't stop. Ну, гэта факт. Чаму гэта і забаронена на спідеры тут катацца? Я ж тут быў на спідеры. А тут? Все, пробегли. Тікаємо отсюда. We got this, Nix. Isla, I made it out. Oh, come on. Not in cuffs. You said you were looking for better slicing tech, right? Yeah, my kids seen better days. I have an extra stash with Zen. It's a pretty nice one, too. I'll tell him to meet you on the calls. Okay, not bad. Follow my lead, Nix. Нам треба у город. У город, так у город. Усіх перехитрив. They can't catch us, eh, buddy? Якое подсилкование? Ты что? Подурел ці что? Треба було вверх.
Ой, слухайте, ну было цяжкавата. Цяжкавата не з таго боку, што ўвогуле было неяк механічна, ці тактычна, ці нешта падобнае. Цяжкавата, цяжкавата. Што? О, вось яно працуе. Калі што такое першы раз. І што далей? А, ось так ось. Ну, мені сюди і треба було. Быў арышт, але што гэта арышт вырашыў, невядома. Так, куди ми йдемо? Сюди? Сюди не пишають. Сюди. Ей, давай, давай. So, Isla said you have a slicing kit for me. Just take it so I can get back to my district. Ми виконали гэтую задачу. Я вельмі довольны. Я задоволены сабою, не гледзячы на тое, што гэта было даволі цяжка ў сэнсе, як гэта ператрываць, вось так. Дазваляе Ікею зламваць розныя абсталявання, выкарыстоўваючы джокеры, каб атрымаць фору. Ну, няхай, божа, гэта толькі для гэтага патрэбна было. А што, узломшчыца? Ага, мы зараз атрымалі вось гэты доступ да гэтых. О! Расстраляць адцягнутых ворагаў з бластараў, выканаць кантракт на пранікненне. Гэта што 7 разоў некаторы дзень, дзей выканаць для Нікса. Так, і узлом абсталявання. Затрыце меней па спробы. О, вось гэта вельмі добра. Глядзіце на вось гэта. Ой, бляха, Ubisoft. Так, гэта што? Палепшаны набор узломшчыка? Карацей, все зразумела. Так, ты што нам прапануеш яшчэ? Грубое полотно. Нам одно засталося толькі. І крэдыты. Таксама. І гэта можна выканаць зараз. Давайте знойдзем гандляра нейкага. Isla, I got your slicing kit. Thanks. Адчыніць. І што? Ой, гатовыя сцены на паветра. Ага, падумаю, чым заняцца лепей, калі што, запрашаем. Так, гандляра. Давайте знойдзем гандляра ў гэтым горадзе. Гэта хто? Хаты. Хаты не цікавыя мне. Гэта што? Палепшаныя? Цікава. Гонкі. Кантабае. Так, так, так. Берег Хікро незразумела. О, нам ён патрэбны. Давайте да яго збежым. Бежы, моя дзяўчына. Давайте да яго збегаем, каб купіць па-першае грубае палатно гэтае. Так. А па-другое, нам жа ж таксама яшчэ патрабуецца 1000 крэдытаў згандляваць. Гэта ты? Не, не ты. Туды, 600 метров. Эй, холера. О! Тут. За страх. Давай. Разрыстая сталь нейкая. Боже, поназывали-то як. Ці гэта пераклад такі давно ўжо. Так, і куды нам? 100 метров. Ага, вот зараз памяншаецца ўжо нарэшце.
І гэта у нас што? Пайкі? Trade? Ну Trade так, what? давай. Anything. The Miyagi Trade League will make any deal. If you have something, buy it. Давай, ну. О, ось так ось. Продать, продать. Обменять. Actually, not right now. Да. Усё. Так. Я нешта не пог... Не, усё. Я узгадаў, дзе ён. Усё, так. Мы ж тут у мінулым відэа, памятаеце, колькі часу правялі, каб толькі знайсці. Это той чэлік, які даволі такі грубы. Мы з ім размаўлялі. Не, не тут. Давай, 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 давай. Ось сюди, сюди, сюди. Там буде яшчэ выйсці да пайкаў. Так, ці ён тут, ці дзе? Так, хіба што ён тут. За куточку гэтым вось ён. Давай. Hey, you got anything interesting in the back? Do I know you? Name's Kay Vess. Мы ўжо знаёміліся, калі Good што. for you. But I only talk to friends. Вот козёль. Ён нават не будзе гандляваць са мною. Так. Гэта у нас таксама барыга нейкая. Джонка. Гандляр. Давайте вернемся лепей на гэты рынок. Знойдзем гандляра, які гандлюе вось гэтай тканінаю. Грувасткаю. А можно тут поесть что-нибудь у вас, не? Ты до меня? О, это что за малпы? О. Welcome. Welcome, welcome. Так, купить. Что мы можем купить? Некую кошулю стрелка. Угу. Пояс вора. Скрытная нейтрализация. О, вось гэта добра было б, слухайце, больше ампул з бактою. 700. А что я могу продать тебе? Гэта можно продать. А гэта? По руках. Так, скинули. Скинули. Дроид. Скинули. Это не. Это не. І гэта таксама не. Спінім агровасткай ткані. See you later. Хто тут яшчэ ёсць? Дык кто ж была нейкая дзеўчына, ну? Мы з гэтым зараз, так? Вось, а тут нейкая джонка павінна быць на іншым баку. Дзе гэтая джонка? Можа гэта? Не, не гэтая. І тут усё не тое.
Та йоли-пали, ну так же ж не цікаво. Would you like to see something special? А можно я не буду опираться, можно мне просто нечто там заказать, замовить. Ты не размовляешь. Ты так само. І ти не размовляешь. І гэта не размаўляе. Ну, карацей, інтэрактыву тут. Ой, гэта смутна. Гэта факт. Так. Картэль хаттаў. Нешта на хаттаў зрабіць ці не? Ну, магчымасць такая маецца. Можа, ўжо заўтра мы паляцім кудысьці. Знайшла паліўныя інжэктары для первопроходца і павінна вярнуцца да Васі у надзею Джонты, каб завершыць рамонт карабля з працуючым караблём. Гэта апошні, я так разумею, на гэтай планеце. Паехалі да хатаў. Пабеглі, так бы мовіць, не паехалі, пабеглі. Яны, калі не памыляюся, чакаюць у гэтым бары. Можа, дзе-небудзь яшчэ знойдзем гэтага гандляра, які будзе мець гэтую грувасткую тканіну. Мы яе там купім. Все ж такі гэтыя плоцяць 1000 крэдытаў. Нешта можна будзе зарабіць на гэтым. Ну, талент. У яго нейкая сур'ёзная праца. The Pikes are muscling in on Jabba's creature smuggling business, stealing his buyers in the core worlds. Find out who they're selling to, then take out their factory farm. Half up front or no dice? You'll get paid when you deliver. That works too. Those coordinates will take you to my contact. Don't keep her waiting. Дыверсію трэба зрабіць. Ай-яй-яй-яй, кей-дыверсант. Была просто рабаўніцы, а зараз ужо і дыверсанты запісалася. А яго што, выбар ёсць, не? Ой, 3,3 кіламетры па пустэлі ехаць нейкай. Затое мы можам знайсці сабе трамплін. Пакуль будзем ехаць. Тут вецер нейкі падняўся. Ходи сюда. Let's go. Не хочу я на гэтых спідерах ганяцца пакуль што. Дзе трамплін? Дайце мне трамплін. Мне трэба скокнуць. На 60 метров аказалі. О, соненька. Якая прыгожая гара з правага боку, правда? Ага, імперская пропаці. Уласнасць. Слухайце, няма нідзе гэтых трамплінаў. Это просто скала нейкая. Так, 0,8, 0,7 уже. Мы уже близко зусім. — 500 метров. Тут хіба што наверх трэба. 400. А вось. Мы прыйшлі да пайкаў, правда? Правда.
Галоўнае гэта не падымаць хвалю. Varric's contacts near here. Keep an eye out for trouble, Nix. Давай, потягнулись. Паузи. Цікаво, а що тут? Ось гэта вось што? Можа гэта граната? Чакай, як гранату кінуць? F, не? Ось так, гэта не тое. Так. А дзе граната? Гэта не тое. Не тое. А ну-ка, параметры. Кіраванне. Кнопкі. Ближний бой, бакта, граната. Это мне типу треба взяти її не по руку? Чи що? 4. Ага. Треба натиснути 4. Бум! І нічого. Ну, нічого так нічого. А что это такое? Подсвечивается. Треба знайти некого агента Верика. Это ты? Что ты робишь? Сочишь за кимсти? Hey, Varric sent me? Name's Monda. You're new. I'm Kay. This is Nix. Я накажа я Манда. Here's the job. Get Боже. inside, grab the client list, then plant the bomb on the generator. That should open the pens and ruin this entire operation. Right. And the bomb? Over there. It's your standard time-fused baradium charge. Oh, Закласти sure, бомбу. yeah. Baradium. Use these all the time. Не кажи. Лусливица. Давай уже. Бери эту бомбу. Guess it's time to plant a bomb. І що нам туди ось? Треба ось до їх туди на гэтыя фермы? А, нейкая нават браканьерская станція гэта. Слухайце, ну, а што, нельга было нейкага тут шляху зрабіць? Вось. Напрыклад, такога. Давай. Іха! Як кажуць. У нас у Беларусі. Добре, приехали. What's the deal with these animals anyway, Manda? Rabumas. They stink, but with the right treatment, their hides can pass for Gundok leather. What's gonna happen to them? You're setting them free. Ми їх визвали. Чекай, як тут? А, боже. Там ще ж було на Є. Все. Yep, I'll walk it off. У сенсі, як це порадувати Нікса? Гей. Ось так? It'll be okay, Nix. Давай. А яшчэ так можна? Я зроблю гэта? Don't worry, buddy. We're gonna figure this out. Не спрацавала в гэты раз. Gotta keep quiet, Nix. Так, куди мені треба там 100-200 метрів? Розумію. Ooh, yeah, Manda wasn't kidding. They really do stink. Respect the fights more if they showed me some respect. Це що, сурикати, типа? Так, там нікого нема. No one can keep the entire galaxy under
Один, другі. Ага, зрозуміло. Ось тут є підйом, давайте сюди. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, треба трошки уперед провести, ось так, да. Looks like a private landing pad. Huh. Wonder if they'd ever let us use it, huh, Nix? Так, ну что, ты идешь сюда, не? Ну, я так розумію, покольки стоять ось на підлозі грите червоної бомби, то нам не треба то собі вести тихо, правда, ні? Нам треба покрастися у будинок керування. Ну що ти там, все, ні? Упс. Халер, нехай собі живуть гэтая дзяўчына. Ага, понятно. Зразумела. А кто у тебя пытается? Могу я тут быть и не? Давай. Кому гэта я накажу? Так, где оно все? Упс. Так. Ось гэта нам сюди треба. Ага. Always someone who needs a beating. Nix, it's showtime. Looks strange. Так, мені не подобається, як він підійшов. What were those things? Time to go back. І пішов собі, ну іди. Okay, let's go. Угу. Тут можна красти все, нам все равно тут нельзя быть. В этих максимум. Некий коваль там, чи что? Бронированная футболка, тишотка. Угу. И что? И все? Кто тут? Выходь. Ой, не зауважили. Полируй, он живе, а?
все, ні? Here you go, Nick. Ой, ёб твою мать. I'm not afraid. We're not letting up. Shield's in the way. Go. Not looking good. По голове. І трапив же ж. Ух, як далеко. Де його там? Ви серйозно? Чи гэта жарт? Лечу паша так само. Йо, красота. Давай уже, девушка, скачи. Так, тільки єдине, я, конечно, не зрозумів, у What's the які... deal with these animals anyway, Monda? У який будинок треба було ввести. Однозначно, я зайду туди, куди заходив. What's gonna happen to them? You're setting them free. Okay, stay quiet, buddy. Бо там корисні речі були. Треба ще будь-нікого там завалити, у кого ключ знаходився. Пам'ятаєте, ми подобрали у этой опошній бойці? Жовтий ключ таким. Looks like a private landing pad. Huh. Wonder if they'd ever let us use it, huh, Nix? Nick, they saw us. Now! Where was I? Looks like a private landing pad. Huh. Wonder if they'd ever let us use it, huh, Nix? Так, там був хто, ні? Так, один стоит тут, другий тут. Давайте. Так, ось тут подъем. Тут был, не, был, не. Где он? Тут же ж був один. Ми ще увагу його відтягували. Так, 34 метри, це ось тут. Звісно, не розумію. Okay, careful. Угу. Зачиніть. Так. Доволі шмат було смачного. Є ще скриня. Супер. Так. Що тут? Это не дробина? Не дробина. Тут не подняться. 43 метра у той бок. Тут пройду я, не? Не пройду. Так, треба некасці праз гэтага хлопца.
Тут jeszcze rety. Чи воно бачить мене, чи ні? Ну, мне подается, что убачить. Так. They're coming our way! Ах, как тебе. They won't quit! These guys don't stop! I can't get a shot through! О, холера, да он живый. Эй, блядь, куда ты уперлась? Сука. Ой, курва, бля. Капці без шерсті драні. І, блядь, спочатку, ну ёбаный рот вашего казино, ну. Полетели. Не, як треба іншим шляхом, хіба що. Rabumas. They stink, but with the right treatment, their hides can pass for gundock leather. What's gonna happen to them? You're setting them free. Looks like a private landing pad. Huh. Wonder if they'd ever let us use it, huh, Nix? Вон там. Distract him, Nix. Собака яка хвачистая, да? Нікс, ти не відвертаєш від її уваги. Нікс зайнятий. Ти кільки жити ти будеш? Так. I'm paid to fight, not to stand around. This is Pike territory. Shoot! Quickly! Seriously! Да ёб твою мать, блядь, ты сиди отсюда уже. We should get back to it. Be ready, Nick. Shield's too strong. Not again. Ой, не кажи. Як вони це роблять, а? I'm not getting through. Дівчина, блядь, у тебе реакція не був смоужа, ти розумієш це чи ні?
Блядь, що ти робиш? Што гэта за людзі такія, якія не падаюць так доўга, га? Боже ж мой, боже ж мой. This looks bad. We are doing this the hard way. Блядь. Да. Эй. Пиздец. Ой, просто, блядь, бах. Блядь, у кактусе за страх. Ой, блядь. Просто. Не хапаю уже мата, насамрэч. What's the deal with these animals anyway, Manda? Rabumas. They stink, but with the right treatment, their hides can pass for Gundog leather. What's gonna happen to them? You're setting them free. Так, давайте сходим іншим шляхом, а? Паспрабуем знайсці нешта такое, што бляха патрабуе менш высілкаў. We're spotted, Nix. Злазь. Калечина. Што яны там атакуюць, цікава мне. В сэнсе, тут нехта ёсць? О, так. Just think about the credits. Hold on. Over there. What's going on? We're under attack! You will pay for that! Get him! Don't chop on me. Ну і што, і ўсё? То бок адсюль таксама нічога. Вітаю, капец, толькі добралася да страма. Нічога бывае. Так, адсюль ні халеры няма. Адсюль ніяк. Толькі з аднаго боку можна ісці. Да, варыятыўнасць па ўзроўню Хітман нам толькі сніцца. Давай уже бяжы. Тут мы чапляцца не збіраемся. Вось тут збіраемся. Давай, падымайся, што ты думаеш там сабе. Блядь, гэтыя механікі, божа. Там наверсе ці дзе? Looks like a private landing pad. Huh. Wonder if they'd ever let us use it, huh, Nix? Дзе другі? Ён жа ж тут быў.
Добра, -2, гэта заўсёды добра. Так. Я вось ужо не ўзгадаю, ці вось калі я гэтага б'ю хлопца, ці вось той, бачыце, не? Тым больш, што іх там двое стаяць, так? Так. Давайте, па-першае, залутаемся. Потым паспрабуем з дапамогай Ніксу. Халера ясна, ты паглядзі на яго. Time to distract them, Nix. What does this thing want? Бля, там другі ідзе. І ён побачыць мяне. You want to get blasted? Shoot! Вось гэты. Next time I'm squashing it. Калі я пазбаўлюся гэтых дваіх, то ў такім выпадку спакойна заб'ю таго. Дзе ён? Ось ён стаіць. Back to it. Nix, need a distraction. You ever seen something like this? Падыходзь, падыходзь. Потым я гэтага ўжо зраблю. Давай, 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 давай. Ой, карацей, гэтыя механікі, канешне. Nix, it's showtime. I could use a new blast. I am not in the mood for this. Давай, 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 падыходь. Get out of my sight, filthy thing. А ён не падыходзіць. Так, як яго пазбавіцца? Гэтага я заб'ю ззаду, калі выйду там з-за дзвярэй. Так, давайте паспрабуем у любым выпадку. То я адышоў даволі далёка. Так. Куфа. Так. Угу. Гэта ёлаб там, і там яшчэ ўнізе адзін стаіць. Ну і што, ты будзеш стаяць зараз? Пацягаецца ён. Ну, пойдем сюды, не? Халера ясна, ты паглядзі, колькі іх тут. А мне сюды трэба. І што ў такім выпадку рабіць? Як рабіць? Гэта туды глядзець, гэта сюды глядзець. І што, толькі адзін на яго зверне ўвагу, так? Толькі адзін. Так. Those
things freak me out. Let's go back. Так, і що в такому випадку робити? Я не ведаю, щиро кажучи. Треба ніяк нейтралізовувати їх усіх. З тим гэтага. Ён зараз павернецца да мяне спінаю і пойдзе ў той бок, правда, не? Next, put on a show. Блять, ізноў гэтыя кактусы. Все, спакойся, не рычы. Так. Так. Там унізе. Один і другі. Ой, бля, їх тут 3. Так. Ну что тут придумать-то? А наверх я ніяк не залезу. I should get my blaster cleaned. Ти серйозно? Ха. Я сюди, і ён сюди. Ці у сраку. Адзінае толькі, чым гэта карысна, гэта тое, што можна іх неяк раздзяліць. Той сышоў. Нешта заўважыў, не? Showtime next. God, I don't like this thing. Beat it. Ой. Make a cute pet. Back to it. Keep looking. It's showtime, buddy. What's going on? What was that? Hey, you can't be here. Sounding the alarm. Calling in backup. Ён, типу, мене бачиться, що... Бля, серйозно. Ну і як? І що? Давай, бежи. So, Pike's like to hang out here. You ready, Nick? Stay sharp!
Nix, get to cover. Now where's that client list? Wait, what? Anyone find anything? What a load of nothing. Oh, maybe the list's on that hollow puck. Як это... Бля, воно виглядає недоречно, коли таке отримлюється зробити. Угу, угу. Пояс головорезов. И что? Your talent's wasted on the Huts. What is this? It's an offer. Crimson Dawn wants to know who's doing business with the Pikes. Give me that list and we both profit. What about Barrick? It's easy to lie to Hut thugs. Just don't back down. What if I say no? Now that you know who I work for, I can't let you walk out of here. Що за говно? Да. И что выбрать? Ну, хаты, конечно, мне не подобаются, тем больше, что... Okay, Manda. You got a deal. Это свитанок. Take care of the bomb while I transfer the data. Working with the Dawn is very profitable. Да ну. А я що повинен робити в цей час? Come on, Nix. Let's deal with that generator. Ага, треба нещо буде зробити з генератором. There doesn't seem to be anything here. Take him down, Nix. Червоне. Не пройти. И что, ни Никс, ни я не можем сюда войти? И что это такое в ogóle? Okay. This looks right, I think. Сподіваюся. Уся? Because I didn't touch anything. That timer's going real fast. There's gotta be another way. Do you see a way out, Nix? В сенсі. А, ну все ж таки там треба було. Угу. Давай, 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 по драбині вверх, як пацуки сюди, я так розумію. Давай, давай, далее по драбине вверх. Не-не-не-не-не, мы же сюда пришли не для этого. Где отчинить тут нечто? Ну, это не узровень, Лукасфильм. Ну, о чем вы? О чем вы кажете мне тут? Тут повинен был быть таки нормальовый да бадабун. Який гук. Добре, ми
Вийшли з будинку. Треба зараз його покинути. Look innocent, Nix. We gotta go lie to the huts. Focus. Concentrate. А я нічого не зауважаю тут, так? Що, занадто високо для тебе тут? Кейвес. Ой, так. Добре, в такому випадку. Боже, ой, боже. Кольки їх тут. This ain't right. Hey there! I see you! Nix! The head for us! Давай, давай. Я розумію. Але нам отсюди треба бігче. Derek, job's done. I knew you'd deliver. Meet me at Daruda Diner in Janta's home. Бум. Так, де трамплін? Хоч один. О, бачу. Зараз ми ускочимо на його. Ты что, сдурнела? И... Ну что, есть? Есть. Добре. Скок на спидеры мы натримали. А ты что, не отшепишься от меня, покуль мы тут с тобой катаемся, не? Так, і он у городі нас чекає. — 24 метра. Недем мы уже проехали его. Давай, сходь. Эй! Ось ти. You should check the fuses on your bombs. It worked, didn't it? Do you have the list of buyers? Не, все правда, вона спрацювала, що ще потребується. And pikes that stunk like Rabuma dung. I think you're lying. На мой погляд, ти хлусиш. Check the station yourself. You might want to wait until they put the fires out. I like you, Kay, but half the job gets half the credits. В сенсі, ви здурніли? Йолопи. Cheap hut. Should have guessed. Ну слухайте, по-перше, ми підвисили собі репутацію. Так? З гэтымі яких. На світанку, кримінальний світанок гэтым. Crimson Dawn. Яны называюцца на па-ангельску. О, глядзіце, колькі матылькоў. Я спадзяюся, гэта матылі, а не нейкія гэтыя драпежнікі. Карацей. Вось. То бок мы атрымалі рэпутацыю дадатковую, пры гэтым яшчэ зарабілі парловую грошай з хатаў, не згубіўшы ніводнай кроплі рэпутацыі. Так, на бягучы момант. З мяне хопіць на сёння гуляцца.
Так, стрым мы на гэтым скончым, працягнем заўтра ўжо гэтую гісторыю. Мы адразу пачнем не з бочнай задачы, як сёння гэта рабілі ўжо, а з асноўнага, то бок мы хутчэй за ўсё паляцім у іншую планету, у іншую сістэму. Таму, як заўсёды, ставце падабайкі, падпісвайцеся на канал, каб не згубіць ніводнай частцы па Star Wars Outlaw. Вось. Мне гульня падабаецца, нягледзячы на некаторыя мінусы, асабліва па стэлсе. Але тым не менш, гуляць у яе даволі цікава. Спадзяюся, вам таксама цікава праглядзець, калі так, то, канешне, што-небудзь там напішыце ў каментарах. А на сёння гэта ўсё. Як заўсёды, падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну. Сустрэнемся з вамі заўтра зранку. Пакуль.